Бензин ўсё ж падаражэў. Але падаражэў неяк незаўважна, ўсяго на 1 копейку за літр. На фоне таго, што адбываецца ў Расіі, дзе ўкраінскія дроны так удала далятаюць нават да Арэмбургу за 2000 кіламетраў углыб. І дзе выведзеныя з ладу ўжо 30% магутнасцяў, дзе ў Крыме проста спынілі продаж паліва, а больш як у 50 рэгіёнах назіраецца пэўны дэфіцыт. Аб прыгожай лятучай над Масквою накрыўцы я і не згадваю. Пасля ўсяго гэтага, усяго 1 копейка, здаецца па-божаму. Але пытанне, чаму ён увогуле даражэе? Сусветныя цэны на нафту вярнуліся з 3-месячнага турне. Курс долара на месцы. Расія пастаўкі сыравіны ў Беларусь не абмяжоўвае, а свабодны вываз і продаж нафтапрадуктаў з краіны немагчымы. Дык з чаго бензіну даражэць? Так, на фоне расійскіх праблемаў фіксуецца рэзкі рост паставак нафты на ўсход. Але нават калі ўся беларуская нафтаперапрацоўчая галіна пачне працаваць туды, на Крэмль, яна не развяжа і траціны праблемаў. А тут яшчэ і Зеленскі нам, дакладней не нам, а Лукашэнку забараняе. Наўпрост заяўляючы, спыні пастаўляць паліва агрэсар. І судзячы з гісторыі, з выключанымі пасля вокрыку з Кіева рэтрансляторамі, у Менску Владзіміра Александровича, які раптам з гніды ператварыўся ў паважанага прэзідэнта, яго вельмі нават слухаюць, уважліва слухаюць, як прыслухоўваецца да яго і ў Крэмлі, і спрабуюць ціснуць на Лукашэнку. Паводле крыніцаў Wall Street Journal, Расія ўзмацняе ціск на Беларусь, дамагаючыся ад яе больш актыўнага ўдзелу ў вайне з Украінай. У якасці аднаго з галоўных рычагоў Масква выкарыстоўвае фінансавую залежнасць Менску. Які ж сюрпрыз. Залежнасць гэтая сёння выглядае катастрафічна. 2/3 гандлю, 3/4 вонкавага доўгу і 4/5 замежных інвестыцый. Да такога стану краіну трэба было ўмець давесці. Але Лукашенко, відавочна, не хоча лезці ў вайну, разумеючы, куды сёння, на 5-м годзе, всё ідзе. Наколькі мацнейшую зрабілася Украіна. І які ў яго выхад? Мне здаецца, найлепшае, што ён можа зрабіць, гэта прыкідвацца нямоглым. Такім інвалідам. Маўляў, мы б Владзіміру цару Владзіміровичу і радыя, але сам разумееш, колькі ў нас там сілаў. Бедныя мы. Я вельмі спадзяюся, што абыдзецца.